У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю усіх у Новым годзе. Ужо бачна, што гэты год іншы распачаўся па-іншаму. Выпаў снег, уже неяк прыемна. Сёння таксама адзначаем у касцёле урачыстасць Багародзіцы Марыі. Просім Найсвяцейшую Марыю Панну, каб заступалася за ўсіх нас сваімі малітвамі. Сёння ў касцёле адзначаем таксама, узгадваем Дзень міру, молімся аб супакоі, аб міры. І асабліва падчас гэтай святой імшы, дзякуючы Богу за дар жыцця, прашу аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для Антаніны, якая знаходзіцца ў благаслаўлёным стане, і аб добрых родах для яе. Каб наш удзел у гэтай святой імшы быў годны, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теле великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отця, який береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змілуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищіший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Боже, Ты праз дзявочае мацярынства Найсвяцейшай Панны Марыі адарыў людзей ласкаю вечнага збаўлення. Дай, просім, каб мы спазналі заступніцтва той, праз якую прынялі Твайго Сына, крыніцу жыцця вечнага,
які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі лічбаў. Прамовіў пан да Маісея, кажучы: «Скажы Аарону і сынам ягоным, так благословляйте сыноў Ізраіля, кажучы: няхай благословляе цябе пан і аберагае цябе, няхай пан распраменіць сваё аблічча на табою і адорыць цябе ласкай, няхай пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам, і будуць заклікаць імя маё над сынамі Ізраіля. Я благословлю іх». Гэта Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы сыны Бога, Бог паслаў у ваше сэрца Духа Сына Свайго, які ўсклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божий. Гэта Слово Божие. Alleluia, alleluia,
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час пайшлі пастухі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю Юзефа і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалючы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлонні. Гэта слова Пана. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, каментар да паслання папы Францішка на 54-й сусветны дзень міру 1 студзеня 2021 года «Культуру клопату як шлях да міру». Браты ў святарскім служэнні, кансакраваныя асобы, браты і сёстры. Традыцыйна ў першы дзень Новага года ва ўрачыстасць Святой Багародзіцы Марыі каталіцкі касцёл адзначае устаноўлены святым Павлом VI дзень міру. Папа звяртаецца да людзей добрай волі са спецыяльным пасланнем, у якім падкрэслівае найбольш актуальныя праблемы ў галіне захавання міру і прапануе спосабы іх вырашэння. Сёлета тэмай разважанняў папы з'яўляецца культура клопату як шлях да міру. У ім пантыфік заклікае да адраджэння руплівасці ў сучасным, з аднаго боку, глобалізаваным, а з іншага эгоістычным свеце, у якім усё часцей праяўляецца клопат пра сябе, забываючыся, што побач знаходзяцца людзі, якія патрабуюць нашай дапамогі і салідарнасці. Гэта вельмі добра бачна падчас выкліканага пандэміяй каранавірусу крызісу. Ён паказаў уразлівасць і слабасць глобалізаванага свету. Багатыя і бедныя краіны, кожная як можа і ўмее, і са слабым вынікам змагаецца з пандэміяй, якая вельмі эфектыўна падкошвае ўсіх. Таму узнятая папам Францішкам праблема захавання міру ў сучасным свеце з'яўляецца надзённай і патрабуе як мага хутчэйшага яе вырашэння, перадусім зыходзячы з этычных прынцыпаў, у тым ліку з прынцыпу клопату пра бліжняга, што паўплывае з Божага закону любові да яго. Папскае пасланне складаецца з уступу і 8 частак. Ва ўступе з нагоды Новага года папа Францішак складае свае зычэнні ўсяму чалавецтву, каб у гэтым новым часе, у які уступаем, яно развівалася шляхам братэрства, справядлівасці, міру паміж людзьмі, паміж супольнасцямі, народамі і дзяржавамі. Пандэмія каранавірусу паглыбіла кліматычны, харчовы, гаспадарчы і міграцыйныя крызісы і стала прычынай шматлікіх цярпенняў і праблем. Папа з удзячнасцю ўспамінае гераізм лекараў, іншых медработнікаў, фармацэўтаў, навукоўцаў, добраахвотнікаў, святароў і ўсіх, хто чыніў і прадаўжае чыніць усё тое, што ў іх моцы, каб толькі ратаваць жыццё людзей. Папа таксама звяртаецца з заклікам да палітыкаў і прыватных бізнесоўцаў спрыяць вакцынацыі людзей, асабліва бедных і патрабуючых. Пры гэтым пантыфік звяртае ўвагу, што побач шматлікіх сведчанняў любові і салідарнасці праяўляюцца розныя формы нацыяналізму, расізму, ксенафобіі, вайны і канфліктаў, якія нясуць смерць і разбурэнне. Таму вельмі важным з'яўляецца клопат аб бліжнім і стварэнне, каб будаваць грамадства на прынцыпах братэрства. Таму культура клопату з мэтай перамагчы дынамічную культуру абыякавасці, адчужэння і канфрантацыі павінна служыць будаванню міру.
У першай частцы паслання Бог, стварыцель, крыніца чалавечага паклікання да клопату, папа звяртаецца да біблійных вобразаў, адносінаў чалавека да Бога, іншых людзей і прыроды. Яны падкрэсліваюць неабходнасць пашаны Богу, бліжняму і клопат пра прыроду, якую стварыцель даручыў чалавеку, і якая з'яўляецца нашым супольным домам. У другой частцы Бог-стварыцель, прыклад клопатлівасці, зыходзячы з біблійных тэкстаў, папа падкрэслівае праўду аб тым, што Бог – гэта не толькі стварыцель, але адначасова і той, хто клапоціцца аб стварэнні, асабліва аб чалавеку. Клопат пра стварэнне праяўляецца ва ўстанаўленні шабату, які, акрамя прамоцыі Божага культу, павінен спрыяць падтрымцы грамадскага парадку і клопату пра бедных. Папа таксама падкрэслівае, што апагей біблійнага разумення справядлівасці праяўляецца ў спосабе прыняцця бедных і патрабуючых у сваёй супольнасці. У трэцяй частцы клопат і місія Езуса папа падкрэслівае, што жыццё і місія збаўцы з'яўляюцца аб'яўленнем любові Бога Айца да людзей. Езус лечыць хворых душой і целам, прабачае грэшнікам і адорвае іх новым жыццём. Ён ёсць добрым пастарам, які клапоціцца аб сваіх авечках. Ён добры самаранін, які нахіляецца над параненым і лечыць яго раны. Напрыканцы свайго зямнога жыцця Езус прыпячатвае сваю руплівасць крыжовай смерцю, дзякуючы чаму вызваляе нас з пагону граху і смерці. Такім чынам ён паказвае нам шлях дасканалай любові і заклікае наследаваць яго. У чацвёртай частцы культура клопату ў жыцці вучняў Езуса папа падкрэслівае, што ўчынкі міласэрнасці адносна душы і цела з'явіліся стрыжнем дабрачыннай дзейнасці. Ужо тады хрысціянская супольнасць была гасцінным домам, адкрытым на кожную праблему. Атрымаўшы свабоду, касцёл выкарыстоўваў дабрачыннасць, каб яшчэ мацней натхняць грамадства яго культуру да служэння адзін аднаму. У выніку чаго паўсталі шпіталі, дамы апекі для бедных і сіротаў, начлежкі да падарожнікаў і гэтак далей. У пятай частцы паслання прынцыпы сацыяльнага вучэння касцёла як падмурак культуры клопату папа падкрэслівае, што дыяконія першых стагоддзяў касцёла, ажыўленая дзейснай міласэрнасцю сведкаў веры, стала рухаючай сілай сацыяльнага вучэння касцёла. Яно з'яўляецца каштоўнай спадчынай з прынцыпаў, крытэрыяў і ўказванняў, з якіх можна чэрпаць мову клопату. Менавіта прамоцыя годнасці кожнай чалавечай асобы, салідарнасць з беднымі і безабароннымі, клопат пра агульнае дабро і абарону наваколля. Таму наступныя прынцыпы сацыяльнага вучэння павінны стаць асновай культуры клопату. Клопат як прамоцыя годнасці і правоў чалавечай асобы. Хрысціянскае разуменне асобы дапамагае ў ажыццяўленні чалавечага развіцця, бо асоба азначае перадусім годнасць, а не выкарыстоўванне. Паводле папы Францішка, паняцце годнасці чалавека нагадвае аб тым, што кожная асоба – гэта мэта сама ў сабе, а не інструмент, які ацэньваецца паводле яго прыдатнасці. Асоба створана, каб жыць у супольнасці, дзе ўсе яе удзельнікі маюць роўную годнасць. З гэтай годнасці выводзяцца прававыя абавязкі чалавека. Клопат пра агульнае дабро. Усе аспекты грамадскага, палітычнага і гаспадарчага жыцця павінны служыць агульнаму дабру. Таму ўсе нашы планы і намаганні павінны ўлічваць наступствы нашых планаў і намаганняў для ўсёй чалавечай сям'і. Клопат пра салідарнасць. У салідарнасці праяўляецца канкрэтная любоў да іншага чалавека. Салідарнасць дапамагае ўспрымаць іншага чалавека ці ўвесь народ не як статыстычную даннасць або прыладу, якую можна выкарыстаць, а потым выкінуць, але як роўнага нам бліжняга. У шостай частцы паслання «Компас», які служыць супольнаму курсу, папа падкрэслівае,
што вышэй прадстаўленыя прынцыпы з'яўляюцца компасам, які служыць супольнаму курсу і пераадольванню сацыяльнай несправядлівасці, а таксама стварэнню новых адносін паміж дзяржавамі у часы культурнага адкідання і паглыблення няроўнасці. Гэты компас павінен дапамагаць людзям быць прарокамі і сведкамі культуры клопату з мэтай ліквідаваць сацыяльныя няроўнасці. У 7-й частцы паслання «Выхаванне да культуры клопату» папа падкрэслівае неабходнасць стварэння адмысловага выхаваўчага працэсу. Дапамогаю ім павінна быць сям'я як падмурак грамадства, школа і універсітэт, сродкі масавай камунікацыі і рэлігія. Пры гэтым папа заклікае да таго, каб адукацыя была больш адкрытай, інклюзіўнай, здольнай да цярплівага слухання, дыялогу і ўзаемапаразумення. У 8-й частцы паслання «Няма міру без культуры клопату» папа Францішак падкрэслівае, што культура клопату – гэта прывілегаваны шлях да будавання міру. Да гэтага неабходны супольны ўдзел розных людзей з мэтай абароны і прамоцыі годнасці і дабра ўсіх людзей. У наш час, калі хістанай бурай крызісу човен чалавецтва імкліва плыве ў пошуку больш спакойнага гарызонту, стырно чалавечай годнасці і компас сацыяльных прынцыпаў дапамагае яму плысці бяспечнымі і супольным курсам. Як хрысціяне на гэтым шляху мы павінны даверыць сябе Марыі, зорцы мора і маці надзеі. І таксама супольна плыць наперад у напрамку новага гарызонту любові і міру, братэрства і салідарнасці, узаемнай падтрымкі і прыняцця. Дарагія браты і сёстры, на пачатку новага года, гэтага новага этапу нашага жыцця, калі наша краіна перажывае грамадска-палітычны крызіс, гэтыя разважанні святога айца Францішка з'яўляюцца новай дарожнай картай да яго мірнага завяршэння. Чытаючы знакі часу, мы павінны развіваць культуру ўзаемнага клопату адзін да аднаго і клопату пра нашу супольную айчыну Беларусь. Мы таксама павінны паважаць годнасць і правы ўсіх людзей, не забываючыся пра іх абавязкі. Няхай жа на новым этапе развіцця нашай краіны, калі мы з трывогай заглядаем у будучыню, гэтае актуальнае пасланне папы Францішка пра культуру клопату стане тым компасам, які дапаможа нам бяспечна прайсці праз лабірынты новых выпрабаванняў і мірна вырашыць надзённыя праблемы. Давяраючы ўсіх вас апецы Багародзіцы на новы 2021 год, ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Падпісаў арцыбіскуп Тадэўш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі, Мінск-Сакулка, 18 снежня 2020 года. Вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога. Всяго бачного і небачного. І в адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божого, ради народа, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, от несудного Отцу, ради якого все стало, и Он для нас, людей, и для нашего избавления пришел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии и стався человеком, крыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучен и похоронен, и на третий день воскрес, по воле Писаний, и
віру в Духа Святого, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про здоров'я, віра в один святий католицький апостольський костюм, визнаю оцінюю Господа для відпущення гріхів і чекаю воскрешення по миру і життя вічного у житті. Да Бога, який праз свайго Сына, народженага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Богородицы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастыраў касцёла, каб даручаныя ім заданні яны выконвалі з верою і ахвярнасцю. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб заступніцтва Божай Маці ахоўвала нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодным з Евангеліем. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб іх ахвярную працу заўсёды цанілі і паважалі. Цябе просім. Молімся за ўсіх дзяцей, каб яны былі паслухмяныя сваім бацькам і ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Молімся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Цябе просім. Дзякуючы Богу за дар жыцця, просім аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках для Антаніны ў благаслаўлёным стане і аб добрым родах. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб у нашых сем'ях панавалі спакой і згода. Цябе просім. Дзякуем Табе, Пані, за надзею, якую нам дае заступніцтва Святой Богородицы Марыі. Навучы нас браць прыклад з яе ў нашым штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный.
Милосердный Боже, Ты крыніца і здзяйснення ўсіх добрых справаў. Ва ўрачыстасць Божай Маці дзякуем Табе за пачатак нашага збаўлення і просім, каб мы з радасцю дачакаліся Яго плёну. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. У гору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі. Адзначаючы урачыстасць Найсвяцейшай Маці заўсёды Дзевы, яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасана на вышынях, благословлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына,
а таксама яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці. І чакаючы яго другога прыйсця з падзякою складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласціўным. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю твайго сына, напоўненыя духам яго святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі тваімі. Найперш з найсвяцейшай паннай Богородицей Марыі, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на тваю нястомную дапамогу. Просім цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам, біскупам Юрыем, біскупам Александрам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па тваёй волі стаіць перад табою. У добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства тваё, дзе мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе. Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя. Хлеба нашего штоденного, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокойствие, але збав нас ад злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який береш на себе гріх.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты вайшоў да мяне, але скажы толькі слова.
Помолимся. Боже, во урачыстасць Панны Марыі, Маці Сына Твайго і Маці Касцёва, а мы з радасцю прынялі найсвяцейшы сакрамент, дай просім, каб Ён дапамог нам дасягнуць жыцця вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Сапраўды, першы дзень Новага года аддаём у апеку найсвяцейшай Марыі Панны. Просім яе заступніцтва, просім яе, каб яна апекавалася намі, каб дапамагала пераадольваць нам усе цяжкасці, усе клопаты, усе выпрабаванні. Хай маімі віншаваннямі у гэтым Новым годзе будзе для вас Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог, крыніца і пачатак усялякага благаслаўлення, няхай шчодра адорыць вас сваю ласку і на працягу усяго года, захавае вас у добрым здароўі душы і цела. Няхай Бог захавае непарушнасць вашай веры, дасць упэўненасць у надзеі і вернасць у любові, якая дапаможа вытрываць ва ўсіх выпрабаваннях. Няхай Бог захавае ў супакоі вашае жыццё і справы, цяпер і заўсёды выслухоўвае вашыя малітвы і шчасліва правядзе вас да жыцця вечнага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні. Будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, які на згубу душу снують по світі. Амінь.